Так атрымалася, што тэма гарадскіх могілак, гарадскіх некропаляў як быццам бы знаходзіцца па-за межамі сучаснага гарадскога жыцця. У нас в прынцыпе не прынята абмяркоўваць гэтыя тэмы, як быццам бы гэтыя тэмы нейкія такія непрыстойныя, пастыдныя. Гэтыя тэмы проста фактычна з'яўляюцца табуіраванымі. І ў гэтым кантэксце, канешне ж, вельмі цікава ўсё-такі высветліць, якую ролю адыгрывалі гарадскія могілкі ў жыцці нашего города, Гомеля, як, в принципе, ў жыцці іншых гарадоў Беларусі і не толькі Беларусі. Любое паселішча, дзе б яно не з'явілася, раней ці пазней абрастае месцамі для пахаванняў. І самыя першыя вядомыя археолагам і гісторыкам могілкі на тэрыторыі сучаснага Гомеля, яны былі знойдзены ў час раскопак у сярэдзіне 1980-х гадоў на месцы будучага палаца дзяцей і моладзі, юнацтва у парку. Гэта былі невялічкія пахаванні часоў позняга жалезнага веку у выглядзе перапаленых костак, якія там знаходзяцца ў пэўным участку раскопа. І гэта сведчыла, што людзі, якія жылі на тэрыторыі Гомеля ў 6-7 стагоддзі нашай эры, яны жылі там, дзе зараз стаіць у нас палац, яны літаральна за 200 метраў, за 300 метраў ад свайго жылля хавалі сваіх памерлых. Калі на тэрыторыю пасожа заселілі радзімічы, то відавочна Гомель стаў іх такой сталіцай, самым буйным горадам, бо ён знаходзіцца ў нізе пасожа, і відавочна, што тут таксама былі нейкія могілкі ў радзімічаў. Але, на жаль, археолагі пакуль не знайшлі таго месца, дзе радзімічы у 8, 10, 12 стагоддзі хавалі сваіх памерлых. Пра могілкі найбольш старажытнага перыяду гісторыі Гомеля, скажем так, да сярэдзіны 18 стагоддзя, мы можам даведацца толькі па выніках работы археолагаў. У час археалагічных раскопак ужо 2000-х гадоў на тэрыторыі палаца-паркавага ансамбля, на той тэрыторыі, якая знаходзіцца за Лебедзіным возерам, археолагі таксама знайшлі пахаванні, гэта, відаць, таксама былі гарадскія могілкі, прыблізна 14-15 стагоддзя, у тым раёне, дзе зараз знаходзіцца магілы сабак князя Паскевіча. Аднак горад рос, і відавочна, што гэтых могілак не хапала, і пачалі з'яўляцца іншыя могілкі. І пэўныя ускосныя звесткі кажуць аб тым, што могілкі 16-17 стагоддзя знаходзіліся на вуліцы Баумана. На гэтай тэрыторыі, на гэтай вуліцы Баумана, могілкі былі знойдзены і ў час археалагічных назіранняў, і узгадваецца ў кнізе Льва Вінаградава. Калі там у сярэдзіне другой паловы 19 стагоддзя пачалі будаваць дамы гараджане, то яны знаходзілі косткі, гэтыя косткі пераносілі там у адну царкву. Значна больш інфармацыі ёсць пра могілкі, якія ўзніклі прыблізна ў 1730-750-е гады, бо гэтыя могілкі дажылі да 19 стагоддзя, і яны былі нанесены на планы Гомеля. Планы Гомеля 830-х гадоў, 860-х гадоў, 900-х гадоў, і мы можам вызначыць гэтыя могілкі. І ў гэтым кантэксце цікава, што могілкі, яны паказваюць, скажем так, перыметр старажытнага Гомеля канца 18 стагоддзя. Каталіцкія могілкі 18 стагоддзя знаходзіліся на сучаснай вуліцы Леніна, на тым месцы, дзе зараз знаходзіцца магазин «Рубін». Насупраць іх, на месцы перасечэння вуліцы Ірынінскай з вуліцы Леніна, знаходзіліся праваслаўныя могілкі, і са сваёй такой каплічкай. Яны былі прыблізна ў 2 разы больш, чым каталіцкія, бо каталікоў у Гомелі было значна менш, чым праваслаўных. Яўрэйскія могілкі 18 стагоддзя, мяркуючы па ўсяму, знаходзіліся на тым месцы, дзе цяпер у нас знаходзіцца стадыён на вуліцы Сожскай, а яшчэ адны могілкі, відаць, 17 стагоддзя знаходзіліся непадалёк на вуліцы Сялянскай. Тыя яўрэйскія могілкі, якія знаходзіліся на вуліцы Сялянскай, яны ілюстраваны на плане 1913 года. І ёсць пэўныя ўзгадкі пра тое, што там знаходзіліся помнікі, прысвечаныя тым яўрэям, якія былі забіты ў час Богдана Хмельніцкага, значыць, у сярэдзіне 17 стагоддзя. На жаль, ні могілкі, ні помнікі з іх да нашага часу не дайшлі, і мы можам толькі карыстацца такімі ўскоснымі ўспамінамі, ілюстраванымі ў розных кнігах, у розных яўрэйскіх энцыклапедыях. Асобныя могілкі былі ў такой часткі гараджан, як стараабрадцы.
І гэтыя могілкі, в прынцыпе, захаваліся да нашага часу. Яны ўжо даўным-даўно не выкарыстоўваюцца. Яны знаходзяцца ў такой частцы Гомеля, якая называецца Манастырок. У манастырку, які колись складаў ускраіну старабрацкага прадмесця Гомеля Спасова Слабода, там на гэтай ускраіне і хавалі памерлых старабрацаў. Захавалася гэтая гара, якая мае такую назву Басава гара, і там захавалася некалькі помнікаў. Такім чынам, размяшчэнне гэтых могілак цалкам адпавядала умовам горада сярэдзіны альбо канца 18 стагоддзя, але ніяк не адпавядала умовам горада канца 19 стагоддзя, бо за 100 год горад значна вырас. Справа ў тым, што калі праз Гомель у канцы 19 стагоддзя прайшла чыгунка, спачатку Лібава-Роменская, пасля палескія чыгункі, дык Гомель атрымаў вельмі моцны імпульс для развіцця. Каб было зразумела, такія лічбы можна назваць, што ў 1880 годзе ў Гомелі пражывала 20 000 жыхароў, а ў 1913 годзе ў Гомелі пражывала 104 000 жыхароў. Гэта азначае, за 34 гады насельніцтва Гомеля павялічылася ў 5 разоў. Адпаведна, павялічылася як мінімум у 5 разоў і тэрыторыя, якую горад пачаў займаць. І тыя могілкі, якія ў 18 стагоддзі знаходзіліся за межамі горада, можа быць, нават далёка за межамі, гэтыя могілкі ў канцы 19 стагоддзя апынуліся ў самым цэнтры горада. У 1870-х годах магілёўскія губернскія ўлады выдалі такое прадпісанне гомельскім уладам, каб гэтыя могілкі былі зачыненыя і былі ў горадзе заснаваны новыя могілкі. Гомельскія ўлады не вельмі спяшаліся, таму што могілкі знаходзіліся блізка, далёка ездзіць не трэба было. Задача пастаўленая была такая досыць складаная, бо землі былі прыватныя, трэба было выкупаць зямлю для будучых могілак, таму яны не спяшаліся. Аднак ужо ў 1883-84 годзе мясцовыя ўлады атрымалі такое папярэджанне ад губернскіх уладаў, каб абавязкова могілкі ў цэнтры горада былі зачынены і адчынены новыя могілкі. І гарадскія ўлады спешна пачалі шукаць магчымасці, дзе можна адчыніць могілкі. Доўга шукалі, вакол было вельмі шмат земляў, які належалі князю Паскевічу, веліся перамовы з князем Паскевічам, з ягонай эканоміяй, а тым, каб гэтыя землі прадаць гораду, каб там стварыць могілкі. Князь Паскевіч пагадзіўся, у яго была вялікая эканомія, ён, в прынцыпе, быў такі добры бізнесмен, але ён паставіў такія умовы, што гарадскія ўлады не захацелі на гэтыя умовы набываць землю пад могілкі, бо просто это было невыгадна. І ўжо ў самым пачатку 1885 года на тэрыторыі Гомеля з'явіліся новыя могілкі. Такім чынам з'явіліся могілкі самыя, скажем так, элітныя. Гэта каталіцка-праваслаўныя могілкі, засорскія могілкі, якія з'явіліся ў Новабеліцы, і зараз там яны вядомыя як могілкі насупраць тлушчакамбіната. Другія могілкі з'явіліся па вуліцы Румянцаўскай, зараз гэта вуліца Савецкая, у тым месцы, дзе зараз стаіць касцёл. За касцёлам студэнцкі сквер, і гэта новікаўскія могілкі, якія з'явіліся ў 1885 годзе. І трэція могілкі, відаць, з невялічкім спазненнем, яўрэі адчынілі насупраць гэтых новікаўскіх могілак, там, дзе зараз знаходзіцца стадыён універсітэта Скарыны. У час даследавання новабеліцкіх могілак мы выявілі самы стары помнік, які там знаходзіўся ў каталіцкай частцы могілак, і ён датаваны 1886 годам. І гэта дата, в прынцыпе, супадае з той датай, якая вынікала з даследавання гістарычных крыніц. Некалькі гадоў таму, калі на тэрыторыі былых новікаўскіх могілак рабілі алею герояў, то тады у час гэтай прац будаўнічых выкапалі помнік. І гэты помнік зараз знаходзіцца на тэрыторыі, прылеглай да касцёла. Вось ён захоўваецца. Вельмі цікавы надпіс там. Там, надпіс датаваны канцом 885 года, снежня 885 года, і там надпіс на чэшскай мове. І пад помнікам напісана, што было пахавана двое дзетак. І гэта сведчыць, што ўжо ў той час
на самом початку стварэння гэтых могілак, новікаўскіх, альбо яшчэ іх называлі сялянскія могілкі. Ужо ў той час гэта былі могілкі змяшаныя, праваслаўна-каталіцкія. Таму калі зараз часам людзі кажуць, што касцёл стаіць на былых праваслаўных могілках, яны вельмі моцна памыляюцца. Касцёл стаіць на былых новікаўскіх сялянскіх могілках. Аднак час ішоў, і гэтыя могілкі таксама пачалі, па-першае, яны былі ўжо перенаселены к сярэдзіне 20-го стагоддзя, а па-другое, яны таксама апынуліся ўжо, скажем так, абудаваныя па перыметры сучасным на той час горада. І пасля вайны, пасля Другой сусветнай вайны, могілкі новікаўскія, могілкі яўрэйскія насупраць іх былі зачыненыя. У 1967 годзе былі зачынены могілкі новабелецкія, але ў адрозненне ад астатніх могілак новабелецкія могілкі засталіся, а могілкі новікаўскія і яўрэйскія могілкі былі знесены. У сувязі з тым, што тэрыторыя горада расла, то, адпаведна, і тыя вёскі, якія ў горад включаліся, напрыклад, Любны, там Давыдаўка, Цецінкі, Валатава, гэтыя вёскі таксама мелі свае могілкі. Адпаведна, гэтыя могілкі таксама ўвайшлі ў тэрыторыю горада. І, напрыклад, валатаўскія могілкі, ляшчынскія могілкі, давыдаўскія могілкі, яны захаваліся. А, напрыклад, могілкі вёскі Любны, яны былі знесены. І ў сярэдзіне 90-х гадоў была такая прыкрая сітуацыя, калі тэрыторыі знесеных прыблізна ў 60-е гады могілак аддалі людзям пад забудову катэджамі. Навокал жылі людзі, у якіх на тых могілках былі пахаваны сваякі, яны памяталі гэтых людзей, але прыехала машына і пачала на касцях будаваць, капаць яму, выкідваць гэтыя косці. Быў вельмі вялікі скандал, і тады мясцовыя жыхары дабіліся таго, каб на тым месцы не будавалі, і гэты лапік зямлі да гэтага часу не забудаваны. І хацелось бы, конечно, спадзявацца, што ніколі не будзе забудаваны. З усіх старых гомельскіх могілак на сёння захаваліся толькі новабелецкія могілкі. Працуючы паўгады таму у гомельскім абласным архіве, я знайшоў узгадку пра такія могілкі пад назвай фёдораўскія могілкі. Я доўга не мог зразумець, што гэта за могілкі. І мой сябра Андрей Скідан подсказал, это ж новабелецкие могилки. Потому что на новабелецких могилках была каплица. Каплица побудована ў 1885 годзе у гонар святого Фёдора Цірона. Спецыяльная капліца, каб людзей, якіх прывозяць на пахаванне, маглі там адпеваць. І пасля гэтага стала зразумела, што калі Леў Вінаградаў у 1900 годзе піша пра могілкі засоўжскія, то ў 20-е гады гэтыя ж самыя могілкі мясцовыя жыхары называюць фёдораўскія могілкі, бо капліца ўжо дала ім другую назву. Даследаванне могілак – гэта такая навука некрапалістыка, і зараз яна пачынае актыўна развівацца ў Беларусі, бо людзі шукаюць сваіх сваякоў, людзі даследуюць свае гарады і мястэчкі, расчышчаюць гэтыя могілкі. У Гомелі такая некрапалістыка развіваецца фактычна толькі на адных могілках новабелецкіх. Таму што яны захавалі найбольшую колькасць помнікаў канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Я спачатку з сябрамі краязнаўчай арганізацыі ТВК, пасля са сваімі студэнтамі, з якімі мы працуем у сферы краязнаўства і гісторыі Гомеля, мы гэтыя могілкі перапісвалі, фатаграфавалі, стварылі такую цікавую базу. Вельмі шмат людзей, пра якіх раней я чытаў недзе ў кнігах па гісторыі Гомеля, высвятляецца, што яны пахаваны менавіта на новабелецкіх могілках. Напрыклад, там ёсць магілы 4 прадстаўнікоў рода Крушэўскіх. Крушэўскія – гэта такі каталіцкі дваранскі род. Магчыма, гэта былі менавіта выхадцы, такі карэнныя выхадцы з Польшы, якія прыехалі где-то в сярэдзіне 19 стагоддзя з Іванам Фёдоровичем Паскевічам. Але яны вліліся ў жыццё Гомеля, сталі такой ягонай адметнасцю. І Крушэўскім у Гомелі належаў такі вядомы кожнаму гамельчаніну будынак, як паляўнічы домік на вуліцы Пушкіна. І ён ім належаў фактычна да 1917 года. Вуліца Арцёма, якая знаходзіцца за паляўнічым домікам, яна называлася да рэвалюцыі вуліца Крушэўская. Адольф Крушэўскі, чалавек, які пахаваны на новабелецкіх могілках, это быў гарадскі галава, фактычна это гарадскі мэр Гомеля сярэдзіны 1860-1870-х гадоў. На жаль, могілкі яны заўжды былі месцам
не толькі смутку і жаль для тых людзей, якія пахавалі там сваякоў, але яшчэ і месцам, скажем так, для марадзёраў. І новабелецкія могілкі не сталі выключэннем, бо новабелецкія могілкі, як такія элітныя могілкі Гомеля канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, яны ўжо пасля рэвалюцыі 1917 года пачалі прыцягваць увагу людзей, якія, відаць, апусціліся на такое сацыяльнае дно, і для іх было нармальна нешта знесці з могілак. Справа ў тым, што у 1920-30-е гады у Савецкім Саюзе, у тым ліку Савецкай Беларусі, было вельмі складанае эканамічнае жыццё, вельмі складаная эканамічная сітуацыя, асабліва ў 30-е гады. І людзі, якія не мелі магчымасць неяк падзарабіць, пачалі проста рабаваць гэтыя могілкі. В прынцыпе, палітыка савецкай дзяржавы, яна садзейнічала гэтаму. Таму што ў той час гэты лозунг «Мы стары свет цалкам знесем, пабудуем новы, лепшы, і ўсе гэтыя перажыткі, іх трэба адкінуць, у тым ліку і могілкі». І гэты лозунг, ён быў такім актуальным. Па ўсім Савецкім Саюзе на месцы могілак будавалі плошчы, стадыёны, дарогі праз іх пракладвалі. І таму дзяржава дэманстравала непавагу да месцаў пахавання людзей. Ну, а людзі, якія апусціліся на сацыяльнае дно, яны, в прынцыпе, у гэтым нічым не вылучаліся, не аддзяляліся, скажем так, ад той палітыкі дзяржавы. Адна са старажылак распавядала, што у 1930-х гадах у Гомелі быў судовы працэс над жанчынай, якая працавала наглядчыцай новабелецкіх могілак, і яна з новабелецкіх могілак, з каталіцкіх пахаванняў крала мармуровых анёлаў і прадавала іх на гомельскім рынку. Яе спаймалі за гэта. Быў суд, ужо не ведаю, чым ён закончыўся, нейкі тэрмін ёй далі, але сам факт вельмі паказальны. Асабліва шмат знішчэнняў на новабелецкіх могілак было пасля Другой сусветнай вайны. Шмат са старажылаў распавядаюць, што вось у дзяцінстве 20-30-е гады яны хадзілі на новабелецкія могілкі, бачылі там розныя пахаванні, капліцу, аздобленую там кветкамі шклянымі, а пасля вайны яны гэтага не бачылі. Вось у нейкі гэты час вайны вакол яе пазнікалі шматлікія помнікі. І калі мы перапісвалі са студэнтамі, з тавакоўцамі могілкі новабелецкія, то мы бачылі вельмі шмат помнікаў паваленых, вельмі шмат помнікаў, у якіх чамусьці проста нават пазбіваны надпісы. Такой прыклад вандалізму. Я не ведаю, мне цяжка патлумачыць, чаму людзі павалілі помнік, еще пасля гэтага яны збівалі, мэтанакіравана збівалі проста сам надпіс. Таксама мы заўважылі, што ёсць помнікі відавочна са старых дарэвалюцыйных пахаванняў, якія выкарыстоўваліся паўторна на пахаваннях 1960-х, 1970-х гадоў. І гэтая тэндэнцыя такого кепскага стаўлення да пахаванняў, яна, на жаль, працягваецца і зараз. Магіла таго ж Адольфа Крушэўскага, яна была разрабавана, як мінімум у сярэдзіне 90-х гадоў. Таму што калі я першы раз патрапіў на могілкі новабелецкія, то гэта магіла была прабіта, помнік туды звалены, такая вельмі непрыгожая сітуацыя была. Побач знаходзіцца магіла ягоных сваякоў Яна і Мар'я Крушэўскіх, якія памерлі ў самым канцы 19-го стагоддзя. І у іх такі вялікі помнік, пад помнікам знаходзіцца склеп. І гэты склеп, па маіх назіраннях, вскрываюць гомельскія марадзёры кожныя 5 гадоў. Праходзіць 5 год, прыходзяць новыя марадзёры, якія прабіваюць склеп, бачаць там кучу смецця і кідаюць. Яма засыпаецца, праходзіць яшчэ 5 год, прыходзіць новае пакаленне марадзёраў, зноў прабіваюць гэты склеп, зноў бачаць гэтую кучу і кідаюць. То есть гэта такая нейкая перманентная з'ява. Але жахлівыя рэчы пачаліся літаральна некалькі гадоў таму. Мы заўважылі, што з новабелецкіх могілак пачалі актыўна знікаць каваныя, літыя, жалезныя, чугунныя агароджы, крыжы, і проста можна скласці такую фотасправаздачу. Быў каваны крыж, няма каванага крыжа. Была літая чугунная агароджа, няма літой чугуннай агароджы. Проста, такія жахлівыя рэчы. На жаль, так атрымалася, што шмат хто
пахаваных там людзей на новабельскіх могілках ужо не мае сваякоў, якія прыйдуць прыбяруць іх магілу. Марадзёры якраз гэтым карыстаюцца, актыўна знішчаюць тыя пахаванні, тыя помнікі на тых магілах, дзе не прыходзяць гаспадары, не прыходзяць сваякі. І мы, гамельчане, вельмі шмат губляем. Губляем, акрамя маральных нейкіх каштоўнасцяў, мы яшчэ губляем і жывыя рэальныя помнікі, прыклады архітэктуры малых форм, прыклады кавальства канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. На жаль, гэта тэма ў нас покуль мала даследаваная. Але калі гэтыя прыклады глядзіш, то ты разумееш, што майстры, якія рабілі гэтыя агароджы, гэтыя крыжы, яны мелі вельмі тонкае пачуццё густу, яны мелі вельмі такое ўраўнаважанае пачуццё прапорцыі, яны мелі нейкую гармонію. І гэта сваё ўнутранае мастацкае культурнае напаўненне яны маглі перадаць у гэтых надмагільных помніках, гэтых крыжах. Даследуючы гісторыю гомельскіх могілак, я заўважыў такую цікавую тэндэнцыю ў нашых сучасных гараджан. Вельмі часта людзі кажуць такую фразу, калі пачынаеш размову пра гісторыю могілак, што навошта іх захоўваць? Горад расце, у нас паўсюль былі могілкі, у нас паўсюль паміралі людзі, у нас паўсюль забівалі людзей, дык што цяпер нідзе не будаваць? І гэта вельмі такі прыкры, я б сказаў, што такі вельмі паскудны міф. Таму што на самой справе могілкі у нас не па ўсім горадзе. Канешне, ёсць месцы, дзе былі могілкі, ёсць месцы, дзе пахаваны людзі, той жа вечны агонь на плошчы Працы. Але гэта не весь горад, у нас агромны горад. І тэрыторыя, дзе былі могілкі, дзе былі пахаванні, яна такая мізерная. Але справа ў тым, што зараз горад вырас, і тыя тэрыторыі, якія знаходзяцца ў цэнтры, яны з'яўляюцца такім кавалкам ласым для будаўніцтва. І шмат якія людзі выключаюць нейкія свае маральныя, этычныя нормы, жадаючы падзарабіць лішнія грошы. І гэта, канешне, гэта вельмі непрыстойна. Больш за тое, гэта парушэнне закона. У нас у Беларусі ў 2008 годзе быў прыняты закон, які забараняе, катэгарычна забараняе будаваць на месцы могілак. Там прямым тэкстам напісана: будаўніцтва на месцы былых могілак забараняецца, любых капітальных пабудоў, акрамя культавых пабудоў і пабудоў мемарыяльнага характару. То, адпаведна, гэта і парушэнне закона будаўніцтва на тэрыторыі былых могілак. З іншага боку, не ўсе людзі ведаюць, у тым ліку і гарадскія чыноўнікі, архітэктары гомельскія, напрыклад, дзе былі могілкі. Бо гісторыкі ведаюць, а звычайныя архітэктары ім жа не выкладаюць в універсітэце гісторыю могілак кожнага горада. І калі яны прыязджаюць, напрыклад, там пасля заканчэння БНТУ у Гомель, яны ж не ведаюць, што у нас там, напрыклад, Лішчынскі лес, гэта месца, дзе фашысты знішчалі мірных жыхароў. І там было ў Лішчынскім лесе знішчана каля 25 000 чалавек. Яны не ведаюць гэтага, але гэта ведаюць гісторыкі. І тут, канешне, вельмі важна, каб быў такі кантакт паміж гісторыкамі і гарадскімі архітэктарамі, каб гісторыкі маглі перадаць свой нейкі досвед, і архітэктары улічыць, што там былі могілкі, і, адпаведна, там не трэба будаваць жылыя дамы, не трэба будаваць магазины. Самы лепшы варыянт, як можна выкарыстоўваць тэрыторыі былых могілак, гэта размясціць на гэтай тэрыторыі зялёныя зоны. Бо гораду трэба не толькі паркоўкі, жылыя дамы, не толькі школы, ему трэба яшчэ і зялёныя зоны. І размясціць на месцы могілак нейкую такую пляцовачку з дрэвамі, гэта было бы самае лепшае выйсце і для жывых, і для мёртвых.